Канцэпцыя мерапрыемства «Бібліятэка дабраты», дзе кожная вобласць прадставіць унікальную книгу. Наша вобласць прэзентуе гомельскую книгу «Шчодрасці». В старте примут участие 350 школьников. До начала старта акции ребята пройдут квест по Гомельскому парку и получат такие познавательные знания о нашей изюминке Гомельщины. Ну и после старта акции все ребята, для них будет организовано театрализованное представление на базе Дворца юности. У межах акцыі на Гомельшчыне пройдзе шэраг мерапрыемстваў. Ужо 16 снежня 120 лепшых навучэнцаў вобласці, уключаючы дашкольнікаў, чакае губернатарскі бал, дзе будуць узнагароджаны некалькі дзесяткаў таленавітых дзяцей. А 24 снежня свята перамесціцца ў гомельскі цырк, дзе навагодняе прадстаўленне ўбачыць больш за 1260 школьнікаў. Там у святочнай атмасферы падарункі ад губернатара атрымаюць 25 вучняў, якія дасягнулі поспехаў у вучобе, творчасці і спорце. Акрамя таго, прадстаўнікі нашага рэгіёна прымуць удзел у рэспубліканскіх мерапрыемствах.